Вітаю цябе, дарагі дружа. Мяне клічуць вандроўнік. А ўсё чаму? Ды ўсё таму, што я люблю вандраваць. Я люблю адкрываць штосьці новае, бываць у новых краях. І я болей чым упэўнены, што ты любіш гэта таксама. Але каб пабываць у розных краях, зусім не абавязкова выходзіць з дому. Бо дома нас атачае шмат нейкіх цудоўных рэчаў. Ася Дзьмухавец у краіне вясны. Жыла-была на свеце дзяўчынка. Звалі яе Ася Дзьмухавец. Такую пацешную мянушку ёй далі таму, што ў яе рудыя валасы адлівалі на сонцы яркім золатам, а на тварыку красаваліся мноства прыгожых вяснянак. Ася была прыгоженькая, смешная, бацькі яе вельмі любілі. Суседзі таксама яе любілі і частавалі часцяком цукеркамі альбо яблыкам. Дзеці яе таксама любілі. Яна з імі вельмі добра ладзіла. Толькі вось калі дзеці распачыналі гульню, Асе заўсёды даставаліся ролі служкі альбо вавёркі. А ў глыбіні душы яна так хацела сыграць прынцэсу. Не, наперабой казалі дзяўчынкі. Ну якая з цябе прынцэса? Ну не. У прынцэс не бывае так шмат вяснянак. Ася вельмі крыўдзілася. І аднойчы перад сном яна падышла да люстэрка, паглядзела на свой тварык, уздыхнула і сказала: «Ой, брыдкія вяснянкі. Ад вас адны клопаты. Вы ўсё псуеце». Паўздыхала яшчэ трошкі і пайшла спаць. І не адчула ў сне, як залацістыя кропкі на яе твары заврушыліся, потым, як малюсенькія сонечныя зайчыкі вылецелі у прадвечнае акно. Наступным днём дзяўчынка прачнулася, зірнула ў люстэрка і раптам абамлела. Яе вяснянкі кудысьці зніклі. Як жа яна ўзрадавалася, ледзь паснедаўшы, Ася пабегла ў двор, дзе ёй абавязкова адразу ж далі ролю прынцэсы. Але з той пары штосьці змянілася. Асю перасталі называць дзьмухаўцом. Ніхто ўжо не казаў, што яна міленькая, ніхто не казаў, што яна прыгоженькая. Проста пекнае дзіцё і ўсё. У гульнях ёй заўжды давалі ролю прынцэсы. Вось, а дзяўчынцы яшчэ так хацелася пагарэзіць, сыграць якую-небудзь лісічку ці тую ж служку. І роля прынцэсы на самой справе яна аказалася зусім сумнай. А дзяўчынкі ўжо казалі: «Ну якая ж ты вавёрка, калі ў цябе такі бледны тварык». А з люстэрка на Асю глядзеў хтосьці чужы і незнаёмы. І раптам яна зразумела, што больш за ўсё на свеце хоча вярнуць свае вяснянкі. І тады яна пайшла да сваёй бабулі. Бабуля ў яе была вельмі добрая, разумная, разважлівая. У яе былі такія прыгожыя белыя валасы. Яна выслухала Асю, усміхнулася і сказала: «Так, пагарачылася ты, даражэнькая, але ўсё яшчэ можна выправіць. Так, слова вяснянкі, яно ад чаго паходзіць? Ад слова вясна. Ці не так? Значыцца, усе твае вяснянкі уцяклі ў краіну вясны».
як трапіць мне ў гэтую краіну, запыталася Ася. А ты прост падумай пра яе перад сном. Вось твае жаданні гэта і ёсць квіток у чараўніцтва. Дзяўчынка так і зрабіла. Як толькі яна заснула, то адразу ж апынулася ў краіне вясны. Там рунела маладая траўка, квітнелі яблыні ды вішні, паўсюль раслі дзьмухаўцы. На памытым дожджыкам небе ззяла вясёлка. Тут было так радасна і добра, таму што панавала бясконцая вясна. На палянцы сядзела незнаёмка, так трошачкі старэйшая за Асю. Яна была ў зялёным сарафанчыку, у доўгім светлымі кучарамі і ўся ў такая ў вяснянках. Але вяснянкі былі не толькі на тварыку, але яшчэ на ручках, на плечыках. Незнаёмка гуляла з двумя зайчыкамі. Калі яна заўважыла госцю, на яе вуснах з'явілася сонечная усмешка. «Вітаю, мяне зваць Юна, і я прынцэса гэтага краю», — сказала дзяўчына і нахіліла галаву, каб паказаць маленькую карону ў валасах. «А я, — пачала Ася, — ведаю, ты Ася Дзьмухавец. Дакладней, была дзьмухаўцом. Але потым ты пакрыўдзіла свае вяснянкі, і яны ўцяклі. А скажы, а што цябе прывяло ў маю краіну?» Прынцэса Юна, апусціўшы галаву, прашаптала Ася: «Я вельмі шкадую, што я гэтак зрабіла. Толькі цяпер я разумею, што я люблю свае вяснянкі. Мне вельмі хочацца забраць іх назад. Калі гэта магчыма». Прынцэса ўздыхнула. «О, калі ты нарадзілася, я цябе ўзнагародзіла такімі скарбамі, рудымі валасамі, залацістымі вяснянкамі, сонечнай усмешкай, каб твоё сэрца ніколі не пакідала вясна. А ты не ацаніла. Але хаця ты ж ужо зразумела сваю памылку. Тады папрасі прабачэння ў вяснянак, можа, яны і вернуцца». Дзяўчынка кіўнула і звярнулася кудысьці ў неба, туды, дзе свяціла сонейка. «Мілыя вяснянкі, прабачце мяне, калі ласка, вярніцеся, я буду вас любіць і больш не скажу ніводнага крыўднага слова ў жыцці». І адразу ж ні адтуль, ні адсюль паветра закружылі россыпь маленькіх залатых зорак. Ася заскакала ад радасці, а Юна залілася звонкім смехам. Раніцай, ледзь прачнуўшыся, Ася Дзьмухавец усхапілася з ложка, басанож памчалася да люстэрка, усміхнулася свайму адлюстраванню. І ёй здалося, што кожная вяснянка з яе лба, носе і шчочак усміхаецца ёй у адказ. Вось так. Захоўвай тое, што ёсць у цябе. Нават калі гэта нешта малое і амаль незаўважнае. Да новых сустрэч, дарагі, мілы дружа.